Спявайце пану новую песню. Пра хрысціянскія спевы вядомыя і невядомыя. Разам з Галенай Грамыка. Пахвалены Ісус Христос, Христос нарадзіўся. Славім Яго! Паважаныя слухачы і гледачы на YouTube-канале Радыё Марыя. Вітаем вас, і сёння ў нас будзе другая перадача «Спявайце пану новую песню» пра хрысціянскія спевы вядомыя і невядомыя. І сёння ў нашай студыі ёсць першы госць у гэтай перадачы. Вітаю кот Алёну, якая будзе мне сёння дапамагаць калядаваць, бо мы сёння будзем калядаваць у эфіры Радыё Марыя. І сёння будзе такое, ведаеце, гістарычнае калядаванне па старонках гісторыі Беларусі. Распачнём, абавязкова мушу сказаць пра народныя калядкі. Скажы, калі ласка, Алёна, ці ведаеш ты якія-небудзь народныя калядкі? Хваляны Ісус Христос, прывітанне ўсім нашым радыёслухачам і таксама нашым YouTube-гледачам. Ведаю вядомыя ты, якія ўсюды спяваюцца, ўсюды мы іх можам пачуць, ці ў школе нават, гэта і нова радасць стала, учора з вячора, добры вечар, і вядомая го-го-го каза, калі мы хадзілі па хатах, я ў тым ліку хадзіла, нават тут у Мінску сучасным, і калядавала. Канешне, ў вёсках гэта больш распаўсюджана было. Ці калядавалі ў тваёй мясцовасці, адкуль паходзяць бацькі? Моя мясцовасць Мінск, то тут толькі ўжо я, калі дарасла. Калі мы кажам пра мясцовасць маіх бацькоў, мама з Мінску, таму не. Тата, нешта было, але гэта было такое больш за кампанію з кімсьці пахадзіць, і такіх, як кажуць, гістарычныя крыніцы звестак не захавалася. Чаму пытаю? Таму што таксама перад эфірам я слухала шмат народных калядак і пытала ў мамы ў нашай мясцовасці, мястэчка Івянец, недалёка ад Мінску. Я пытала, ці хадзілі ў нас калядоўшчыкі. Яна казала, не хадзілі заўсёды валачобнікі, правільна называю, так? Хадзілі толькі пасля Вялікадня. Цікава, што гэта... І ужакі. Да, вот я гэта слова нават не ведала. Святкаванне калядаў, трошкі зусім скажам пару словаў, чаму варта ведаць гэтыя народныя калядкі. Насамрэч, першапачаткова святкаванне калядаў было звязана з зімнім сонцастаяннем, насамрэч. Гэта было карані менавіта калядных вось гэтых святаў былі паганскія. Калі прыйшло хрысціянства ва ўсю Европу, распаўсюдзілася таксама на Беларусі, то традыцыя ўжо каляд перайшла і была звязана з Божым нараджэннем. І традыцыйна каляды ў Беларусі святкуюць з вігілій Божага нараджэння і сканчваюцца святам трох каралёў. Але насамрэч у нас ёсць традыцыя, ў касцёле мы спяваем да свята ахвяравання Пана, да 2 лютага калядкі. І святкаванне калядаў немагчыма без калядак. Гэта тое, што нас аб'ядноўвае, што дае нам радасць, супакой. Я, ведаеце, настолькі люблю калядкі і народныя шчадроўкі, калядкі, што мне заўсёды мала гэтага часу, мала гэтага каляднага перыяду. Яго хочацца працягваць і працягваць, хочацца гэту елку не прыбіраць, агеньчыкі, хочацца трываць у гэтай радасці, бо гэта сапраўды радасць. І сёння мы разам з вамі пакалядуем. Собраліся две супрацьлегласці. Я ўжо стаянку ўбрала, елку выставіла на вуліцу. У калядны час мы так да богаяўлення яшчэ паспяваем, а пасля толькі вось на ўваход і на заканчэнне ўжо вяртаемся да спеву на звычайны перыяд. Я наадварот. Я люблю, безумоўна, але, напрыклад, у сваёй парафіі, дзе я хор вяду, ўжо разумею, што мне ўжо хопіць, я ўжо нацешылася, давайте далей. Мне здаецца, гэта звязана з тым, што якраз такі ты кіраўнік хора на парафіі. Скажы парафію. Я на евангеліста Максімляна Марыя Кольба, Мінск, Гунзаўшчына.
Так, і таму у цябе вось гэты момант падрыхтоўкі, рэпетыцыі. Ну да, загадзя. Ты ўжо наспявалася калядак, а я не магу. Таму што ў гэтым годзе ў нас так сталася, што было няшмат арганістаў на парафіі. Я з парафіі Малінаўка, святога Антонія Падуанскага ў Мінску. Было няшмат арганістаў, і я іграла на адной пастэрцы. І гэта была моя першая пастэрка ў жыцці пад гітару. Я была такая шчаслівая. Таму што для мяне якраз такі калядныя спевы это якраз такі гітарны варыянт. Таму што вось гэты бой, акорды, радасць, якую нясе рытмічнасць, да, такія вось нейкія ёсць у гэтым нешта ёсць такое рытмічнае. Дарэчы, рыхтуючыся да эфіру, я прагледзела шмат народных калядак. З такога сайту вам вельмі раю яго паглядзець. etnobuy.org. Там розныя і калядкі, і розныя спевы народныя. Я, шчыра кажучы, нават не ведала, якая колькасць беларускіх калядак народных існуе. Я просто, мне было сорамна. Нават адну з іх я трошкі вывучыла, заспяваю, як магу. Даруйце, бо гэта народная калядка. Калядка з вёскі Тоніш Лельчыцкага раёну, якраз гэтага сайту. І мне яна спадабалася, якраз такі калядкі вельмі шмат апісваюць сялянскі быт. Сялянскі быт. І ўжо потым, калі інтэгравалася, што Божае нараджэнне, гэта падзея, і ўпісвалі ў словы вакол сялянскага быта здарылася, Христос нарадзіўся. Заспяваю проста як прыклад. Магчыма, хтосьці з вас ведае гэту калядку народную, і ў вас гэта спявалі, таму што ў маёй мясцовасці гэтага не спявалі. Пішыце ў каментарах. Ці дома, сам пан гаспадар, шчодры вечор, сам пан гаспадар, шчодры вечор, святы Васіле. Ой, нема, у гуменцы сядзіць, шчодры вечор, гуменцы сядзіць, шчодры вечор, святы Васіле. Гуменцы сядзіць, пшаніцу вее, шчодры вечор, пшаніцу вее, шчодры вечор, пшаніцу вее. Памылілася ў словах, там святы Васіле. Ну, даруйце, калі ласка, я толькі хацела 3 куплеты заспяваць. Вельмі лёгка вывучыць, праўда, за кошт паўтарэнняў. Гэта ёсць такая інтэракцыя з людзьмі. Хто нават не ведае, я бачу, што ты ўжо была гатова мне падспяваць. Ну, яшчэ б 2 куплеты, 2 радочкі, я б ужо там ведала, што за чым паўтараецца. Гэта адметнасць народных спеваў, што іх можна лёгка вывучыць. Паўторы тат-тат-тат, і ўсё. І ты ўжо з'яўляешся часткай гэтай грамады, якая спявае народныя песні. Добра. А зараз заспяваем таксама народны спеў, які спяваецца ў касцёле, але ён гістарычна быў народны, і музыка і тэкст народныя, а мелодыі існуе некалькі на гэту песню. Я некалькі ведаю мелодыю. Заспяваем. Я вельмі люблю гэты спеў. Калі ў мяне ёсць выбар, што спяваць падчас святой імшы ў сваёй парафіі, то я абавязкова ўключаю гэты спеў. Абавязкова. Калядуйце разам з намі. Нова радость стала, что яшчэ не бывала. Над Бетлеем зорка ясна свету засяла. Над Бетлеем зорка ясна свету засяла, где Христос родился, спаны тела вился, нібы чалавеку Богі пялюшкі спаліўся, нібы чалавеку Богі пялюшкі спаліўся.
пастушкі з ягняткам, перад тым дзіцяткам упадаюць на калені для яго слаўлення. Упадаюць на калені для яго слаўлення. І мы заспяваймо, Христа праслаўляймо, народжанага з Марыі, покорного прощаймо, народжанага з Марыі, покорного прощаймо. Просім Цябе, Божа, просім ми, як можем, дай нам небе життя щасне на землі Божа. Дай нам небе життя щасне на землі Пригожа. Нават па словах бачна, што гэта калядка сапраўды народная. Такія словы народжанага, упрашайма. Так, звычайна мы так не гаворым. Як сказали бы мои профессоры з з Польшчы, з акадэміі, сказали, ну, вы беларусы цягнуць умееце. Што доўга лірычная, вось Так. такая. Так. Нават радасць у нас, яна мае вось такую адметнасць, лірычнасці, працягласць мелодый. І ў міноры. Да. Яшчэ я хацела бы абавязкова распавесці. Ведаеце, сядзела, успамінала, як я рыхтавалася, калі была маленькая, як мае бацькі рыхтаваліся да калядаў. Рыхтавалі святочныя стравы на стол, як была атмасфера, як падтрымліваць атмасферу калядак. Зараз можна выйсці ў інтэрнэт, уключыць просто мільён калядак, якіх можна паслухаць з розных куткоў свету, абсалютна на розных мовах. А раней, калі мы з тобой былі маленькія, былі касеты, якія мы перагортвалі алоўкам. У тебе были кассеты. У меня было так, что я играла на аккордеоне в те часы. Моя бабуля мне казала, ну, давай. Ее любимая была «Езус малюсенькі». И я тягнула гэтага «Езуса малюсенькі». Не выглядзячы было зіма, вясна. Які час літургічнага году. Яна вельмі любіла гэты спеў. Вось менавіта «Езус малюсенькі». Заўсёды люлі мой Езусе яшчэ так трошкі менш, і «Зямля і неба». Гэта было такі топ-3, но «Езус малюсенькі» гэта ў мяне асацыюецца з святой памяці маёй бабулі. Заўсёды трэба было, каб я і зайграла. Але у вас дома не слухалі гэтых калядак? А дзе ты іх вучылася? Я вось так успамінала, дзе я навучылася калядакаў, і нават так сабе трошкі запісала. У мяне ў школе быў хор, і я памятаю, што вось «Нова радасць» мы спявалі там, у хоры. Гэта быў клас 4. У школе? 3-4. Ну, у нас была такая веруючая настаўніца, яна ў нас вела хор, па-першае, па-другое, сакральная музыка, яна займае вялікую вартасць у харавым мастацтве, таму хочаш не хочаш будзеш спяваць. Вось. І мы спявалі гэта ў перыяд, у нас нават нейкія каляды, можа, былі, практыкавалі, гэта быў 97 плюс 3, 2000-2001 год, дзесьці так. Там вось «Нова радасць» я спявала, а так, калі ўжо атрымала ноты, хадзіла ў хор. Касетаў не было, дакладна не было касетаў, і неяк так з традыцыі на традыцыю нас не перадавалі. Моя прабабуля, можа, яшчэ там нешта.
і спявала, але ў мяне такой памяці гэта не адклалася. Цяпер так уключыў ці там узяў у руку гітару, заўсёды спяваем. У нас ёсць такая традыцыя, што тэксты раздаём дома ўсім. Раздрукаваныя, я бяру гітару, ці мы там ідзем да мяне ў пакой і спяваем, тады я ўжо граю там на клавішах. Вось, ёсць такі самыя там любімыя спевы, якія заўсёды гучаць у нас вось падчас вігілі. Пасля там ужо расходзімся на пастэрку. Гэта калі кажам, то бок я, можа, такі вось першы адзін з першых у нас у сям'і, хто вось гэту традыцыю пачаў неяк развіваць. А якія любімыя калядкі ў вашай сям'і? Ну, вядома, што Зорка Батлеемска, так каб усе чулі. І суседзі таксама. Што яшчэ любім? Апошнім часам я, як не кажу, а цяпер будзе новае. Там спяваю нейкую новую. Кожны год ты вывучыш новую. Ну, якую там яны не ведаюць. Зямля і неба, вядома, спяваем. Вось. Дарэчы, у маім дзяцінстве гэта быў сёння ў Бэтлеем. Пасля ўжо тэксты трошкі перарабілі. Ёсць і народная версія гэтага спеву таксама. Зямля і неба. Неба і зямля, яна, па-першае, будзе называцца, ёсць у традыцыі нашай. Вось, што яшчэ мы любім спяваць? Мы спяваем пра дзеці дазваўцы, вядома. Пра дзеці дазваўцы. У гэтым годзе вось я навучыла іх такому вядомому хіту міравому. Спеў з нябёсаў шлюць анёлы, прыгажосці неземной. Гэта рэфрэн ты ведаеш. І вось яны спявалі. Што такое? Чаму ж сягоння ночка адне? То есть такія найбольш вядомыя калядкі. Мая мама вельмі любіць ночку ціхую зарыстую. А якую версію цікава? Яна, так як мы спявалі доўгі час у хоры версію Галіны Смоляк, яе працаванне то гэтую, але я заўсёды вось тую народную граю. А якая народная? Ночка ціхая зарыста. А гэта не народная. О, добра. Гэта напісала, я абавязкова распавяду пазней. Ой, буду ведаць. І аўтар якраз перапісваліся мы. Ну, вось, карацей, вось гэту версію я спяваю, вельмі яны таксама любяць. Мы там можем, а цяпер спяваюць мужчыны, і у нас там мужчыны спяваюць, а цяпер там вось мы там. Ну, такія самыя вядомыя, можна там падглядзець. Якія прыгожыя традыцыі ў вашай сям'і? Ну, за іх трэба было аднавіць, над гэтым працаваць, бо я так вось мне задала гэтае пытанне, пачала так думаць, думаю, ну, гэта пачалося, гэтага не было, але гэта ёсць у нас цяпер, і над гэтым трэба працаваць, і гэта трэба... А чаму важна над гэтым? Чаму важна, каб гэта традыцыя была ў сям'і? Як ты думаеш? Мне падаецца, для большага, глыбейшага перажывання асэнсавання свята. Па-першае, музыка натрапляе далей, музыка плюс слова яшчэ далей трапляе. І гэта так вось дапамагае настроіцца, дапамагае больш зразумець, адчуць, падрыхтаваць. Гэта як удабрэнне пасыпаць на зямлю, на глебу перад тым, як пасадзіць нешта. Напрыклад. Класны вопрос. Так, і таксама, калі нам... Я заўважыла, што калі мне радасна, мне добра, мне хочацца спяваць, гэта натуральна. Таксама такі водгук. Так. А якая ў цябе твая любімая калядка? У мяне няма любімай. Залежыць заўсёды ад настрою. Напрыклад, ёсць тое, што зараз ляжыць, і ты проста гэтага не дакранаешся, бо я заўсёды за словы, каб разумець. Люблю «Прыйдзіце дазваўцы» апошнім часам, таму што прыйдзіце пакланіцца. Хочацца, каб кожны прыйшоў, кожны пакланіўся. І яшчэ люблю «Цар сапраўдны». Апошні куплет гучыць так, што «Пакланіцеся сыну, каб дасягнуць нябёс, цар сапраўдны адзіны Господ Ісус Христос». Гэта хочацца заўсёды казаць і заўсёды гэта казаць сэрцам. І хорусам, калі мы спяваем, я кажу, што вось сэнс гэтага спеву, сэнс, такая кірыгма нашага хрысціянскага жыцця. Таму спявайце гэта непроста. Вы спяваеце гэта? Канешне, мы спяваем. Гэты спеў таксама. У гэтым годзе вось мы дамовіліся, што сёння ён прагучыць. Я для сябе нанова адкрыла спеў «Бэтлеем».
вельмі кранула мяне адна гісторыя, я ўжо пра яе распавядала, адкуль прыбыў у гэтым годзе Бэтлеемскі агонь. Распавядзі нам. Ён прыбыў у гэтым годзе да нас з Аўстрыі, не са святой зямлі, у сувязі з падзеямі. І для мяне, і не скажу, што я там заўсёды кожны год чакала, каб ён прыбыў. І ўвогуле з нейкімі сімваламі у мяне дастаткова цяжкія адносіны. Адсутнасць ад гэтых адносінаў, скажам так. А ў гэтым годзе, калі я, стоячы на святой імшы, пачула, што Бэтлеемскі агонь прыбыў не са святой зямлі, я зразумела, па-першае, што варта цаніць тое, што мы маем, а па-другое, што гэтага можа проста ў якісьці момант знікнуць і не быць, а па-другое, захацелася неяк так агарнуць гэтую зямлю малітвай і не забывацца. Таму вось гэты спеў для мяне ў гэтым годзе, асабліва словы «помняць сцены твае, як прыйшоў да нас Бог», гэта нанова для мяне загучалі. Таму вось я яго нават на парафіяльным калядаванні заспявала і пастаралася так трошкі распавесці, чаму ён у гэтым годзе для мяне важны. Мы трошку пазней заспяваем, паговорым пра аўтара. Калі я была маленькай, у мяне былі касеты, магнітафон і маці. Мяне не аддалі, на жаль, музычную школу, можа, і на шчасце, не ведаю, так атрымалася. Хаця мне заўсёды была цікава музыка, так цікава, што так склаўся лёс. І маці моя такая беларусачка, у нас была касета «Палац». Ведаеш такі гурт «Палац»? Конечно, Лихаменко. І там мае калядкі перажываліся пад іхны фолк. Пад іхны фолк яны спявалі. Я сабе знайшла сабе гэту песню. Яна называецца «Хрыстус нарадзіўся» і выдадзеная на 1995 годзе. Гэта мне было 6 год. Я яе так добра памятаю. І накруцілася ўвесь час, там некалькі год запар. Ці ведаеш ты яе, трошкі заспяваем. На вашым двары дрэва стаяла, ой, раю, раіўся, Христос нарадзіўся на вашым двары. На тым дрыве цісова краваць, ой, раю, раіўся, Христос нарадзіўся на вашым двары. І так далей. Цікава, што народнасць, народныя матывы з фолкам, зразумела, што тут больш тэкст народны, краваць, там і іншыя словы. Але менавіта ўсё роўна пра Божае нараджэнне. І гэта я не магла пра гэта не сказаць, таму што гэта нейкім чынам усё ж такі мяне маленькую не гуртавала. Маю веру зарастала. Дома гучаць песні пра Бога. Христос нарадзіўся ў стылі беларускім фолк. Я абажаю гэты стыль, абажаю гэту групу, гэты гурт. І таксама была касета з польскімі календамі. Мне здаецца, я да гэтага часу пераслухала гэты спеў. Самы вядомы «Бук щирочі», гэты гімн. Я проста, для мяне гэта абсалютна польская калядка. І ўсе астатнія вядомыя пра беларуску Езу малюсенькі. Яна спявалася заўсёды такім прыгожым галаском, яна не магла не кранаць, гэта зразумела. Вось. Паговорым трошкі пра бліжэй да 90-х, якія калядкі былі папулярныя ў Беларусі. Я думала, што мы сёння паговорым пра зорку Бэтлеемскую, пра Бэтлеем горад дзіўны Галіны Смоляк. Так? Я думала, што Бэтлеем раней быў створаны, і я памылілася. Таму што зорка Бэтлеемская, яна да гэтага часу, шчыра кажучы, абсалютны хіт хітоў. Калі ось я ў гэтым годзе ездзіла ў вандроўку ТЗ, не вандроўку, паломніцтва, на сустрэчу моладзі ТЗ ў Таліне, і там дзеляць нас на групы і абавязкова кажуць, заспявайце што-небудзь беларускае. Гэта абавязкова будзе зорка Бэтлеемску 100%. 100%. Таму гэта хіт, які не толькі быў калісьці напісаны шмат гадоў, але ён да гэтага часу трывае. Нават з такіх простых прыкладаў. Учора хадзіла на святую імшу, не было арганіста, я вельмі спяшыла, я не іграла на імшы. І людзі спявалі самі,
І вядомыя калядкі спяваліся голас анельскі, дзева святая і шмат іншых. Но калі на камунію заспявалі Зорка Батлеемская, здаецца, што ўвесь касцёл пачаў спяваць. Да гэтага гэта было пару чалавек, а потым проста ўсе: я ўзрушаная стаю на камуні, абудзіся, браце. Сапраўды гэты спеў аб'яднаў нейкім сэнсе, аб'ядноўвае беларусаў. Ён канкрэтна для беларусаў на сваёй зямлі, і гэта важна. Аўтарам гэтага спеву і яшчэ шмат іншых, якіх вы таксама ведаеце, проста не ведаеце, што, магчыма, гэта менавіта спадарня Марыя Трапашка, гэта арганістка касцёла Найсвяцейшай Панны Марыі ў Вішневе. Я їй напісала і папрасіла трошку распавесці пра спеў Зорка Батлеемская, які мы абавязкова сёння таксама прагучыць у эфіры, бо гэта немагчыма яго абмінуць. І вось што яна мне адказала. Хвала Хрысту! Зорка Батлеемская стварылася недзе ў 1992 годзе. Я тады працавала настаўніцай у Валожынскай школе-інтэрнаце. Наведвала Вішнеўскі касцёл, каб падтрымаць ксяндза Уладыслава Чарняўскага і дапамагчы спевамі па-беларуску. Неяк раніцай прамовіла, каб падбадзёрыць сябе і падштурхнуць да працы. Не спі, абудзіся, каляды на двары. Неўзабаве стала з'яўляцца мелодыя і тэкст. І на першы дзень каляд мы ўжо спявалі ў касцёле. Песня спадабалася і ксяндзу, і вернікам, а годам раней з'явілася «Ночка ціхая зарыста». Айцец Уладзіслаў Чарняўскі пасля імшы са слязой на вачах запытаў: «Дзе ж вы ўзялі гэтую калядку? З тых раздруковак, якія вы мне далі. А дзе мелодыю ўзяла? Сама прыдумала». Тады я не змагла адшукаць мелодыю, пазней толькі даведалася, што іх некалькі. Гэта як Божы провід, бо калі б адшукала тую мелодыю, то не ўзнікла б патрэбнасць ствараць сваю. Маю ночку ціхую спяваў біскуп Олег Буткевіч і святой памяці ксёндз скрыпач айцец Пётр Карнялюк. У 1999 годзе ў Гродзенскай дыяцэзіі выйшаў зборнік рэлігійных песень «З надзеяй, Ойче, да цябе». Там некалькі маіх калядкаў. З таго часу песня стала даступнай. Паважаная спадарня Марыя, мы ведаем і любім вашыя калядкі, мы спяваем парафіямі, мы спяваем усёй Беларусю, мы праслаўляем вашымі спевамі Бога і дзякую вам, што вы робіце гэта тут, для нас, на нашай зямлі, па-беларуску, і што такі плён вашай творчасці, вашага жыцця, ён жыве і будзе жыць яшчэ шмат гадоў. Зорка Бетлеемска над зямлёю сяе, радасную вестку людзям абвяшчае. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Промень ласки Божай на зямлю праліўся, каб даведаць шчасце, Збаўца нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Встань жа, не спазніся, прывітай дзіцятка, да жыцця ачніся, Беларусе, братка. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Христос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Люблю гэты спеў, люблю, не магу.
люблю гэты спеў і таксама паважаныя слухачы, гледачы, калі ласка, загляньце на старонку Фейсбуку Мары Дарэчы. Драпашка, паслухайце яе спевы, паслухайце запісы, увядзіце па Ютубу, таму што вельмі шмат спеваў і гаспадарні Мары гарыць сэрца, гарыць праслаўляць Бога сённяшні па-беларуску. Так, гарыць і не спыняецца. І дзякуй вялікі, што так ёсць. Вось. І зараз мы ўжо падыходзім больш да канца 90-х. Хачу даць табе слова, таму што таксама вядомы кампазітар Галіна Мікалаевна Смоляк, але не шмат у інтэрнэце матэрыялу я знайшла. І я памятаю, мы спявалі з табой у адным хоры «Голас душы», мы вучылі гэтыя спевы ў чырвоным касцёле «Бэтлеем», «Цар сапраўдны». Распавядзі, калі ласка, пра гэты час, пра гэтыя калядкі. Як ты добра заўважыла, не шмат чаго у інтэрнэце можна знайсці. Трошкі я папыталася знаёмых, тых, каму на чый узрост прыпалі гэтыя гады адраджэння каталіцкіх структур у Беларусі, вось так будзе дакладна сказаць, 25-30 гадоў таму назад. Мы кажам, канешне, пра Мінск, то бок у розных кутках Беларусі розныя традыцыі, інтэрнэт яшчэ не працуе, ўсё перадавалася з вуснаў, і вось як гаспадарня Марыя казала, што мелодыі не ведала, ну дык напішам сваю. Таму, дарэчы, шмат версій бывае. На адзін і той жа спеў, ці там нейкія словы, ну забыліся, а перапісвалі ў шытачак. Дарэчы, у мяне быў шытачак са спевамі. Цікава, гэта будзе 2001 год. Першы, другі, трэці, вось гэтыя часы быў шытачак са спевамі, дзе ўсё перадавалася вось так. Ноткі пісаліся, ўжо пасля паявіўся друк. Калі мы кажам пра гаспадарню Галіну, што давялося даведацца пра яе, што, канешне, не толькі спевы «Бэтлеем» і «Цар сапраўдны» напісала з такіх яшчэ, якія я бачыла, гэта «Нараджэнне Гасподня», «Карагод навагодні». Такая дастаткова не проста спеў з боку тэхнічнага, але такі своеасаблівы і таксама не менш ад гэтага прыгожы. Гаспадарня Галіна была мастацкім кіраўніком у клубе «Спадчына» музыкальнага ансамблю, але што больш да мяне было цікавага, я пра гэта ведала і нават сама ўзгадала, але мне два чалавекі пацвердзілі, што яна таксама была кіраўніком хору «Голаса душы». Так. Вось. Ёсць яшчэ шмат спеваў, якія яна напісала, і таксама гучалі раней. На жаль, што цяпер з гаспадарняй Галінай цяжка даведацца, калі вы, можа, штосьці ведаеце, то падкажыце нам. З адным чалавекам у нас нават там узнікла пытанне, можа, неяк гэта разведаць. З другім мы пачалі цікавіцца, а што ж там былі ўвогуле яшчэ за спевы. Я так запыталася, што спявалі на Золотой горцы, што спявалі ў серабранцы ў тыя часы. Спевы больш-менш тыя самыя, якія спяваюць і цяпер, але вось гэтыя спевы беларускага аўтарства, беларускай кампазітаркі таксама гучалі. Штосьці ўвайшло у зборнікі, штосьці друкавалася ў часопісах, якія выдаваліся. Я вось памятаю, зараз не магу ўзгадаць, як ён дакладна называўся, ці гэта быў «Голас душы», ці «Аве Марыя», ці, можа, ў нашай веры, але я памятаю гэтыя апошнія старонкі, якія я як музыкант заўсёды чакала, брала, і там глядзела, што там за спевы будуць надрукаваныя. Не часта гэта было, але вось здаралася. Ну, не буду ўжо там казаць, у якіх менавіта часопісах, ну, не змагла ўзгадаць. А, карацей, ну, вось пра спевы распавяла, пра гаспадарню Галіну трошкі што ведала, яна таксама і вершы пісала. Вось. Ёсць запіс, так, у Ютубе ёсць адзін запіс 1997 года, калі ўвесці Галіна Смоляк, то паглядзіце, яна сама спявае там спевы. Так. Дарэчы, яшчэ з такіх вядомых спеваў «Маці Божая Буцлаўская», таксама яе аўтарства. «Адраджэнне век залаты». Да. Дарэчы, заўсёды было цікава, хто аўтар. Яна. Чаго шмат казаць? Давайте заспяваем. Давайте. Хто захоча вывучыць, будуць дададзены словы, акорды, вучыце класны спеў, спявайце у сваіх парафіях. Бэтлеем, горад дзіўны, нашай эры парог,
Тут Христос нарадзіўся, чалавечыўся Бог. Зорка тая, што сяла над табой, Бэтлеем, з Богам нас паяднала, і аб ёй мы пяем. Бэтлеем, Бэтлеем, нашей эры порог. Помнить стены твои, як пришел до нас Бог. Нам ся много богатся, Бог і раю шукаць, бо сапраўднае шчасце толькі Ён можа даць. Хто поверыць у Сына, не загубіць нідзе, той сцяжынкі адзінай, што да раю вядзе. Бэтлеем, Бэтлеем, нашей эры порог. Помнить сцены твои, як пришел для нас Бог. Бэтлеем, Бэтлеем, нашей эры порог. Помнить стены твои, як пришел для нас Бог. Помнить стены твои, як пришел для нас Бог. Дзякуй вялікі. Сапраўды вельмі прыгожы спеў. Таксама запрашаю вас вывучыць яго. Перайдзем да цяперашняга часу. Хіт «Зорка бэтлеемская» гучыць. І сёння амаль на кожнай святой імшы, у кожнай парафіі. Таксама вось Бэтлеем, магчыма, недзе з'явіцца, адновіцца гэты спеў. І шмат спеваў, якіх мы хочам спяваць іх на... І варта было б узнавіць і старыя спевы, і новыя, якія пішуцца. Ведаю, што шмат хто піша калядкі. Таксама, напрыклад, увесці ў YouTube у гэтую святую ноч Ядвігі Богданович. Я вельмі люблю гэты спеў. І выкананне гэта нешта неверагоднае. Таму я вельмі раю вам у гэтую святую ноч увесці ў YouTube і паглядзець, што гэта за калядка, хто яе не ведае. І таксама «Колькі зорак на небе ясных» заспяваем. Гэта вельмі таксама папулярная сярод моладзі, не толькі спеў «Колькі зорак на небе ясных». І скончым наш эфір якраз такі гэтай песняй. Чаму? Яна беларуская, і сёння мы спявалі якраз такі беларускія калядкі. Вы можете заўважыць, як шмат іх, як шмат. І вы таксама напішыце нам у эфіры, калі вы пішаце калядкі, дашліце нам, альбо напішыце, якія найбольш прыжыліся на вашай парафіі калядка, якую любіць, магчыма, менавіта ў гэтай мясцовасці. Мы спяваем там «Езу малюсенькі», напрыклад, альбо «Зямля і неба» мы спяваем. Гэта вось адметная калядка нашай парафіі. Напішыце нам, калі ласка, якія калядкі вы любіце, магчыма, нейкія новыя, падзяліцеся з намі. Заспяваем разам апошнюю калядку, якая называецца «Колькі зорак», і аўтар Юлія Галіноўская. Колькі зорак на небе ясным, толькі адна захапляе мяне, што нарадзілася ўночу ясна, дзіўнай навінай Бэтлееме, што нарадзілася ночу ясна, дзіўнай навінай Бэтлееме.
толькі адна захапляе мяне, што нарадзілася ноччу ясля дзіўнай навінай Бэтлееме, што нарадзілася ноччу ясля дзіўнай навінай Бэтлееме. Глорія голас нясецца з вяршыня, анёлы вестку для нас прынеслі. Сёння нам Бог спаслаў свайго сына, вечную радасць неба і зямлі. Сёння нам Бог спаслаў свайго сына, вечную радасць неба і зямлі. Глорія голас нясецца з вяршыня, анёлы вестку для нас прынеслі. Сёння нам Бог спаслаў свайго сына, вечную радасць неба і зямлі. Сёння нам Бог спаслаў свайго сына, вечную радасць неба і зямлі. Дзякуй вялікі сябры, што былі з намі падчас гэтага эфіру. Віншую вас яшчэ раз з Божым нараджэннем, са святам, хоць ужо сканчваецца гэты перыяд. Няхай ён прынясе вашаму дому супакой, радасць, глыбіню адносін з Богам. Пахвалёны Езус Христос. І дзякуй вялікі майму сённяшняму госцю, кот Алёне. Вельмі ўдзячна, што ты прыйшла і так утульным зрабіла і спеўным наш эфір. Дзякуй. Дзякуй за запрашэнне. Спявайце беларускія калядкі з Богам. З Богом. Спявайце пану новую песню. Пра хрысціянскія спевы, вядомыя і невядомыя. Разам з Галенай Грамыка.